день паважаныя госі. Сардэчна запрашаем вас у гісторыйка-краязнаўчы музей першамайскага дзіцячага сада сярэдняй школы, які быў заснаваны 22 красавіка 1982 -го года. Паважаныя госі, вы знаходзіцеся ў першай залі нашага музея, дзе створаны раздзел, які называ прыродавукол нас открыццё яго супала з днём перамогі і з годам роднай зямлі 9 мая 2009 года. Гэта гаворць аб тым, што прырода, як і чалавек мае права на жыццё, что прырода дае чалавеку ўсё, што яму неабходна для полноценнага жыцця. Па- гэтаму чалавек абавязаны берагчы прыроду і памнажаць яе багаці для таго, каб на зямлі быў мир спакой, дабрабыт сімку пить ласки и хлеба хай не будзе не слёз неманы будзе мир будзе сінее небо будуць кветки и птушки и мы а вы тут вы бачыите целлую кампазіцыю зробленую з прыродного матэрыялу якая сімвалізуе са собой часточку нашей багатой беларускай пушчы на дадзеным стэнзе сабраны вельмі багатый мясстоны матэрыял а рэспубліканскім ландшафтным заказніку котра и які знаходзіцца на тэрыторыі першамайскага галясніцтва Шчучынскага района в Розской в области, на тэрыторыі больш чым 1000 гектараў і мяжуе з літоўскім запаведникомм Чапкеляль. Заказнік котра заснаваны згодна з постстановай Совета Міістраў Республіки Беларусь у чрвені 2003 года.ы каштоўных ландшафтаў і расліннага асяроддзя. Г – заказник міжнароднай значимосці, Ён адносіцца да тэрыторыі рамзарскіх угодзіў. шаныя госці мы знаходзімся з вамі на тэрыторыі заказніка котра які заўсёды прыцягвае да сябе увагу турыстаў у дапамогу ім створаны турыстычны маршрут працягласцю 14 кімметраў ён уключае ў сабе 8 ключавых участков у тым ліку пасяленні чалавека каменнага і бронзавагаовякоў дырэктарам заказніка котра з'яўляецца лююткевіч таэуш іосиф Дзём замі па двухкіламетровай экалагічнай трапея, якая знаёміць нас з прыроднымі аб'ектамі, жывёльным і раслінным светам. Перад вамі дубовыя,ясснныя кляновыя дрэвы Гонаркоры- векавыя дрэвы дуба чарашчатага, асабліва цэныя чарнальшаннікі. З 9 тыпаў чарнаальховых лясоў у заказніку выяўлена шэсць. У цэлым раслінны свет прадстаўлены шасцстамі, трыма відамі вышэйшых сасудістых раслін. глядзіўшы на укола вы самі пераконваецеся ў тым што ў заказніку дамініруе верасковая чарнічная імшыстая серыі тыпаў лясоў паўна тут прадстаўляе каля 120 відаў у чырвоную кнігу беларусі занесены рысь барсук малы падор'к пугач шэр журавель чорны пусел і Шэра цапля. У заказніку таксама пражываюць жужаль бліскучай і іншыя рэдкія насякомні. водле адной легенды назва ракі котра паходзіць ад імя каця кацярына. У даўніну жанчын з такімі імёнамі часта называлі котрамі А згодна з іншым паданнем у дзікай лясной кошкі снік веры кот. мозаблука у глухамані альбо задралі рысце воўк і людзі доўгі час чулі, як уздоўж ракі разносілася жалобная мяў з перарастаннем у адчайная рака. Так і злучылася ў назве К іра. Па выніках навуховай экспедыцыі, якая праводзілася ў маі чэрвені 2014 года, на тэрыторыі заказніка была выяўлена рэдкая расліна, зікая архідэя якая знаходзіцца пад аховавай у Еўропіі і Беларусій. У цяперашні час распрацоўваецца канцэпцыя стварэння бясвернага заказніка друскінскай гродна, які стане неад'емнай часткай панеўрапейскай экалагічнай сеткі продолжаем с вами наш погод на экалагічной тропе якая проходзіць праз полноночную частку заказника по тэры территории першамайскага лясцтва от маста проз раку мотора до возозерерараскова жамчужаны заказ торы заказника котра находится 8 месцам отпачынку где можно разпелагер часто турысты люблять тут отпачивать подзялиться своими уражами малюбоваться мясцовым краем вида За мы с вами должны ки то я ч уздых цветут обеим мне И кветки то я уздых Тветут обе им мне Але покульно ежешь ты до далекой стороне Але покульно ежешь ты далекой старае. наблізіліся з вамиамі да таямнічага, старажытнага возера краскова. Да вады з усіх бакоў не падступіцца. Топкае балота. Тут вы можаце ўбачыць много лілей. Водзяцца лебедзі, качки, рыбакоў сюды, як магнітам цяне. вечныя сі тоіць каменне побач не чавечыя праляю н век А огонь тут захоўвае ім аду не чапае але робіць часовую чала вечаю памяць край мой бачыць азёрамі край мой чуе лясай край літары зорныя ў не пачыналася як свой лёс у свядомі сёна што зарываемся край паветра пабываўшы ў заказніку котра перад намимі адкрываецца таянічая прырода і непаўторная прыгажосць бацькаўшчыны якія вучаць нас любіць і шанаваць рарытэты нашай радзімы сардэчна запрашаем у заказні котра ба аз чу расзор небе ночы чыта як а починалась як свой лёс усвядомить всё на что забываемся край проця край мой бачыць азёрами край мой чуя лясами край мой зорныя ў небе вочу чытае як Кась пачыналася як свой лёс усвядоміць всё На што за забываемся край працяглая помніць